Хрыстос уваскрос з мёртвых. Дайте зажигалку. Ты с зажигалкой, как мы пойдем на улицу, и мне вот тухнуть свечку, ты можешь подпалить. Воскресенню Твоему, Христе, спасе, ангелы в небе пеют песню хвалы, дай нам тут на земле с чистым сердцем славить Тебе. Воскресенню Твоему, Христе, спасе, ангелы в небе пеют песню хвалы, дай нам тут на земле с чистым сердцем славить Тебе. Воскресенню Твоему, Христе, спасе, ангелы в небе пеют песню хвалы, дай нам тут на земле с чистым сердцем славить Тебе. У воскресенье Твоему, Христе, спасе, ангелы в небе пеют песню хвалы, дай нам тут на земле с чистым сердцем славить Тебе. У воскресенью Твоему, Христе, спасе, ангелы в небе пеют песню хвалы, дай нам тут на земле с чистым сердцем славить Тебе. У воскресенью Твоему, Христе, спасе, ангелы в небе пеют песню хвалы, дай нам тут на земле с чистым сердцем славить Тебе. У воскресенью Твоему, Христе, спасе, ангелы в небе пеют песню хвалы, дай нам тут на земле с чистым сердцем славить Тебе. У воскресенью Твоему, Христе, спасе, ангелы в небе пеют песню хвалы, дай нам тут на земле с чистым сердцем славить Тебе. У воскресенью Твоему, Христе, спасе, ангелы в Воскресению Твоему, Христе, спасе. Аньолы в небе пяют песню хвалы, Дай нам тут на землі, чистим серцем славить Тебе. Читанне Святога Евангелля паводле Марка. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Калі мінула субота, Марыя Магдаліна і Марыя Якубава і Саламея купілі духмяныя алейкі, каб, прыйшоўшы, памазаць Ісуса. І вельмі рана ў першы дзень тыдня прыйшлі да магілы, калі ўзыходзіла сонца. І казалі між сабою: «Хто нам адваліць камень ад уваходу ў магілу?» Але, паглядзеўшы, бачаць, што камень адвалены, а ён быў вельмі вялікі. І, увайшоўшы ў магілу, яны ўбачылі юнака, які сядзеў з правага боку і быў адзеты ў белую вопратку, і жахнуліся. А ён ім кажа: «Не бойцеся, вы шукаеце Ісуса Назараніна укрыжаванага, і ён уваскрос, яго няма тут. Вось месца, дзе паклалі яго. Але ідзіце і скажыце ягоным вучням і Пятру, што ён іх апярэдзіць у Галілеі. Там яго ўбачыце, як ён казаў вам». І, выйшаўшы з магілы, яны пабеглі, дрыжучы ад страху, і нікому нічога не сказалі, бо баяліся. Слава святой, адзінасутнай, жыватворчай, нераздзельнай Тройцы спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хай уваскрэсне Бог, і разбягуцца ворагі Яго, і хай уцякуць ад Яго ўсе ненавіснікі Яго. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хай знікнуць так, як знікае дым, і як тае воск ад агню. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Так хай згінуць грэшнікі ад аблічча Божага, а праведнікі хай узрадуюцца. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Вось дзень, што Гасподзь стварыў, дзень радасці і весялосці для ўсіх нас. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў. І тым, што ў магілах, жыццё дараваў. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, звышэнне і збаўленне душ нашых Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў, з'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую Царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра нашага кардынала Леанарда, вяльможнага Айца нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад належныя ўлады, увесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, за верных людзей, што жывуць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі, у паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных, збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выварыцца ад усякага гневу, сумы, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Воспомянувши наисвятую, всячистую, наиблагословенную, славную Владарку нашу Богородицу и завсюды Деву Марию всех святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. И хай достойно веселятся, и хай радуется земля. Хай увесь свет, бачны и нябачны святкуе, бо воскрес Христос, наша радость вечная. Христос воскрес з мертвых, у воскресення день просвітлимся люди. Сёння Пасха Господняя, Пасха, бо ми од смерти до життя і от земли до неба. Христос Бог узняв нас, якія пею песню перемоги. Христос воскрес з мертвых, смертью смерть завоевал, и тым, что в могилах життя даровал. Христос воскрес з мертвых, смертью смерть завоевал, и тым, что в могилах життя даровал. Христос воскрес з мертвых, смертью смерть завоевал, и тым, что в могилах життя даровал. Христос воскрес! Сапраўды воскрос! Христос воскрес! Сапраўды воскрос! Христос воскрес! Сапраўды воскрос! Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Господи, змилуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Господи, змилуйся. Спомянувши найсвятую, всячистую, найблагословенную, славную владарку нашу Богородицу и завсёды Деву Марию всех святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Христу Богу аддаймо. Господи. Бо Твоя есть держава, и Твое владарство, и сила, и слава, и Отца, и Сына, и Святого Духа, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Ходите, будем петь Петра новые, не знамения бесплодного, чудом отриманное. Алілуя, что б'є живой криницей з могили Христа, я. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успомянувши наисвятую, всячистую, наиблагословенную, славную владарку нашу Богородицу и завсёды Деву Марию всех святых, сами себе один одного и все життя наше Христу Богу отдаймо. О Ты, Бог наш, и Тебе славу отдаем Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюду и на веки веков. Уставши до свитания женщины, что были с Марией, убачили камень отваленный от могилы, и пошли от него. На что шукайте сярод мертвых быццам человека, того, кто живе в вечном святле? Гляньте, вось поховальные покрывы, да идите и свет обвешайте, что Господу воскрес из нищих смерть, бо Он Сын Бога, який збавляє род людський. Но пускай барце Богом натхнёны Аввакум, хай стане разом з нами и покажа анёла прамяністага, який нам кажа, сёння збаўленне свету, бо. што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! І яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Благаслаўлёную, найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. О, Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Устанем рана да світання, і замест духмянасцяў песню Уладару прынясем, і ўбачым Хрыста, Сонца справядлівасці, што асвятляе ўсім жыццё. Хрыстос уваскрос з мёртвых, убачыўшы бязмежную міласэрнасць Тваю, Хрысце, усе звязаныя путамі пякельнымі, вясёлымі крокамі паспяшалі да святла і ўславілі Пасху вечную. Хрыстос уваскрос з мёртвых, са свечкамі ў руках выйдзем насустрач Хрысту, які лікам жа з магілы выходзіць, і разам са святочным натоўпам уславім Пасху Божую збавенную. Хрыстос уваскрос з мёртвых, Устанем рана да світання, і замест духмянасцяў песню Уладару прынясем, і ўбачым Хрыста, Сонца справядлівасці, што асвятляе ўсім жыццё. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Благаслаўлёную, найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Тваё пачэснае і велічнае імя Айца і Сына і Святога Духа, поўнае святасці і славы, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Разбіў вечныя путы, што трымалі вязняў. І на трэці дзень быццам Яна з нутра кіта устаў з магілы. Хрыстос уваскрос з мёртвых, захаваўшы цэлымі пячаці. Ты, Хрысце, што не парушыў дзявоцтва нараджэннем Тваім, уваскрос з магілы і адчыніў нам райскія вароты. Хрыстос уваскрос з мёртвых, спасе мой жывая і несмяротная ахвяра. Ты, як Бог, добраахвотна прынёс сябе ў ахвяру Айцу і, уваскросшы з магілы, узнёс сабою праотца Адама і ўвесь род людскі. Хрыстос уваскрос з мёртвых, Ты, Хрысце, зышоў у глыбіні падземныя і разбіў вечныя путы, што трымалі вязняў. І на трэці дзень быццам Яна з нутра кіта устаў з магілы. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаславёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Госпадзе. Бо Ты Уладар свету і Збаўца душ нашых, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Хо Ты несмяротны і зышоў у магілу, Ты знішчыў пекла ўладу, і ўваскрос пераможна, Хрысце Божа, жанчынам міраносіцам кажучы: «Радуйцеся», і Тваім апосталам супакой даруючы, Ты, што даеш памерлым уваскрасенне, устаўшы да світання, жанчыны выйшлі шукаць быццам дня сонца, што было раней за сонца і зайшло ў магілу, і казалі адна адной: «Хадзем, сяброўкі, памажам духмянымі алейкамі ў магіле жыццядайнае цела таго, хто ўваскрасіў памерлага Адама. Пойдзем хутка». Удзельнічаўшы ў Уваскрасенні Хрыстова, паклонімся святому Госпаду Ісусу, адзінаму бязгрэшнаму. Крыжу Твайму пакланяемся, Хрысце, і святое ўваскрасенне Тваё ў песнях славім. Ты Бог наш, апроч Цябе іншага Бога не знаем. Імя Тваё клічам. Прыйдзіце ўсе верныя, паклонімся святому Уваскрасенню Хрыстоваму. Бо праз крыж прыйшла радасць усяму свету, заўжды благаслаўляючы Госпада. Славім Ягонае Уваскрасенне, бо Ён, пацярпеўшы крыжаванне, смерцю смерць заваяваў. Убачыўшы Уваскрасенне Хрыстова, паклонімся святому Госпаду Ісусу, адзінаму бязгрэшнаму. Крыжу Твайму пакланяемся, Хрысце, і святое Уваскрасенне Тваё ў песнях славім. Ты Бог наш, апроч Цябе іншага Бога не знаем. Імя Тваё клічам. Прыйдзіце ўсе верныя, паклонімся святому Уваскрасенню Хрыстоваму. Бо праз крыж прыйшла радасць усяму свету, заўжды благаслаўляючы Госпада. Славім Ягонае Уваскрасенне, бо Ён, пацярпеўшы крыжаванне, смерцю смерць заваяваў. Убачыўшы Уваскрасенне Хрыстова, паклонімся святому Госпаду Ісусу, адзінаму бязгрэшнаму. Крыжу Твайму пакланяемся, Хрысце, і святое Уваскрасенне Тваё ў песнях славім. Ты Бог наш, апроч Цябе іншага Бога не знаем. Імя Тваё клічам. Прыйдзіце ўсе верныя, паклонімся святому Уваскрасенню Хрыстоваму. Бо праз крыж прыйшла радасць усяму свету, заўжды благаслаўляючы Госпада. Славім Ягонае Уваскрасенне, бо Ён, пацярпеўшы крыжаванне, смерцю смерць заваяваў. Уваскрос Ісус з магілы, як абяцаў, даючы нам жыццё вечнае, і багацце свайго змілавання. Уваскрос Ісус з магілы, як абяцаў, даючы нам жыццё вечнае, і багацце свайго змілавання. Уваскрос Ісус з магілы, як абяцаў, даючы нам жыццё вечнае, і багацце свайго. Хто выбавіў юнакоў з агню, стаўшыся чалавекам, церпіць як смяротны, і цярпеннем сваім смяротнае апранае красу несмяротнасці. Адзін і найблагаслаўлёны Бог Айцоў і ўсемагутны, Хрыстос уваскрос з мёртвых, Богамудрыя жанчыны, міраносіцы, з духмянымі алейкамі, паспяшылі следам за табою і, шукаючы са слязамі памерлага, радасна пакланіліся Богу і Пасху тайную вучням Тваім, Хрысце, абвясцілі. Хрыстос уваскрос з мёртвых, святкуем смерці смерць, пекла знішчэнне і новага, вечнага жыцця пачатак, і, радуючыся, славім прычыну ўсяго, што здарылася. Адзінага благаслаўлёнага Бога Айцоў і ўсеслаўнага. Хрыстос уваскрос з мёртвых, сапраўды святая і ўрачыстая, гэтая збавенная ноч, і прамяністая прадвесніца свята Дня Уваскрасення, у які спрадвечнае святло цялесна ўсіх з магілы заззяла. Хрыстос уваскрос з мёртвых, той, хто выбавіў юнакоў з агню, стаўшыся чалавекам, церпіць як смяротны, і цярпеннем сваім смяротнае апранае красу несмяротнасці. Адзін і найблагаслаўлёны Бог Айцоў і ўсемагутны. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Хай моц валадарства Твайго, Айца і Сына і Святога Духа. Будзе благаслаўлёна і праслаўлена цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Гэта асаблівы і святы дзень, адзін з усіх суботаў, Уладарны і Гасподні, свята над святамі і ўрачыстасць над урачыстасцямі. У гэты дзень благаслаўляем Хрыста на ўсе вякі. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Хадзіце ў гэты ўрачысты дзень Уваскрасення, пакаштуем новага плоду вінаграднага, радасці Божай і валадарства Хрыстовага, і ўславім Яго на ўсе вякі. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Глянь навокал сияние і бач, вось прыйшлі да цябе, быццам боскія светачы, захаду і поўначы, з поўдня і ўсходу дзеці твае, благаслаўляючы Хрыста на ўсе вякі. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Усесвятая Тройца, Божа наш, слава Табе. Ойча ўсемагутны і Сыне і Духу, адзіная ў трох асобах існасць, надпрыродная і найвышэйшая боскасць, у Цябе мы ахрысціліся і Цябе благаслаўляем на ўсе вякі. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Гэта асаблівы і святы дзень, адзін з усіх суботаў, Уладарны і Гасподні, свята над святамі і ўрачыстасць над урачыстасцямі. У гэты дзень благаслаўляем Хрыста на ўсе вякі. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць здолеваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць здолеваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць здолеваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! І яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Воспомянувши наисвятую, всечистую, наиблагословенную, славную Владарку нашу Богородицу и за всю Деву Марию всех святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Госпадзе. Хай будзе благаслаўлён. Священное імя Тваё, праслаўленае валадарства Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Возвялічвай, душа мая, Хрыста, Жыццядаўца, што ўваскрос на трэці дзень з магілы. Свяціся, свяціся, Новы Ерусаліме, бо слава Гасподняя заззяла над табой. Радуйся сёння і весяліся, Сыёне. Ты чыстая, красуйся, Багародзіца, бо той, каго ты нарадзіла, з мёртвых устаў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, О, боскае любае, подай святое Слова Тваё. Ты, Хрысце, абяцаў быць з намі да канца свету. Мы, што жывём з гэтай надзеяю, радуемся. Хрыстос уваскрос з мёртвых, Ты, Хрысце, наша вялікая і святая Пасха, Слова Божае, мудрасць і сіла, дай нам больш дасканала з'яднацца з Табой у незыходны дзень валадарства Твайго. Хрыстос уваскрос з мёртвых, Анёл усклікнуў поўнай ласкі, Чыстая Дзева, радуйся, і зноў кажу, радуйся, бо твой Сын уваскрос на трэці дзень з магілы, і мёртвых узняў сабою. Людзі, весяліцеся, Хрыстос уваскрос з мёртвых. Свяціся, свяціся, Новы Ерусаліме, бо слава Гасподняя заззяла над табой. Радуйся сёння і весяліся, Сыёне. Ты чыстая, красуйся, Багародзіца, бо той, каго ты нарадзіла, з мёртвых устаў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу. нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Бо Цябе хваляць усе сілы нябесныя, Айца і Сына і Святога Духа, і Табе славу аддаюць цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Телом заснувши, як мертвый, Благодаруй, Господи, на третий день Ты воскрес, и Адама от тленности снял, перемогши смерть. Пасха нетленная свету избавление. Телом заснувши, як мертвый, благодаруй, Господи, на третий день Ты воскрес, и Адама от тленности снял, перемогши смерть. Пасха нетленная свету избавление. Телом заснувши, як мертвый, благодаруй, Господи, на третий день Ты воскрес, и Адама от тленности снял, перемогши смерть. Пасха нетленная свету избавление. Усё, што жыве, хай хваліць Госпада, хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях, Табе належыцца хвала Божа, хваліце Яго ўсе анёлы Яго, хваліце Яго ўсе сілы Яго, Табе належыцца хвала Божа. Хваліце Яго за магутныя ўчынкі Яго, хваліце Яго бязмерную веліч Яго. Хвалім у песнях Тваіх збавенных у цярпенні Хрысце, і славім Тваё ўваскрасенне. Хваліце Яго граннем рогу, хваліце Яго на ліры і гуслях. Госпадзе, што пацярпеў на крыжы і знішчыў смерць, і ўваскрос з мёртвых, даруй нам супакой, бо Ты адзін усемагутны. Хваліце Яго на бубнах і карагодах, Хваліце Яго на струнах і жалейках. Хрысце, што Тваім уваскрасеннем спустошыў пекла і чалавека ўваскрасіў, дазволь нам чыстым сэрцам Цябе хваліць і славіць. Хваліце Яго на цымбалах мілагучных, хваліце Яго на цымбалах галасістых. Усё, што жыве, хай хваліць Госпада. Славім Тваю боскую. Пасха ўсяслаўная, Пасха Хрыстос Збавіцель, Пасха чыстая, Пасха вялікая, Пасха верных, Пасха, што дзверы райскія нам адчыняе, Пасха асвячэння ўсіх верных. Хай знікнуць так, як знікае дым, і як тае воск ад агню. Ідзіце, жанчыны, да правесніцы, і што бачылі, Сіёну скажыце, прымі ад нас радасную вестку пра ўваскрасенне Хрыстовае. Весяліся, святкуй і радуйся, Ерусаліме, бачачы Уладара Хрыста, які быццам жаніх з магілы выходзіць. Так хай згінуць грэшнікі ад аблічча Божага, а праведнікі хай узрадуюцца. Жанчыны міраносіцы, што прыйшлі на досвітку да магілы Жыццядаўцы, знайшлі анёла, які сядзеў на камені, і той абвясціў ім, кажучы: «Чаму шукаеце жывога сярод мёртвых? Чаму плачаце па несмяротным, быццам ён смяротны? Ідзіце, занясіце добрую вестку вучням Яго». Вось дзень, што Гасподзь стварыў, дзень радасці і вясёласці для ўсіх нас. Пасха красная, Пасха Гасподняя, Пасха, Пасха ўсяслаўная сёння зазяла нам. Пасха радасна адзін аднаго абдымем, о, Пасха вызваленне ад суму, бо сёння з магілы быццам скорому зазяў Хрыстос, і жанчынам напомніў радасцю, кажучы: «Нясіце добрую вестку апосталам». Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Уваскрасення дзень прасвятліўся ўрачыстасцю, і адзін аднаго абдымем. Скажам, браты, тым, што ненавідзяць нас, прабачыўшы ўсё дзеля ўваскрасення, і ўсклікнем. Браты і сёстры, звычайна на гэтым месцы у нас пачынаўся беспарадак і гармідар, таму што мы перадавалі адзін аднаму прывітанне велікоднае, абдымаліся, хрыстасаваліся. На жаль, з-за складанай эпідэміялагічнай сітуацыі ўжо другі год мы гэтага не можам практыкаваць. Але я думаю, што да, прынамсі можаце там таго, з кім жывеце пад адным дахам, там прывітаць, значыць, вось. І я думаю, што будзем маліцца і прасіць Госпада, каб прынамсі на наступны год нам можна было ўжо вось хрыстасавацца і ўжо мы маглі спакойна прытрымлівацца ўсіх нашых звычаяў. Пакуль што проста вас вітаю. Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! І для нашых гледачоў: Хрыстос уваскрос! Прысядзьце на хвілінку, паслухаем слова між святымі айца нашага Яна Залатавуснага на Вялікдзень. Хай усе пабожныя і багалюбцы цешацца ў дзень гэтай вялікай і светлай урачыстасці. Хай усе разумныя слугі увойдуць у радасць гаспадара свайго. Хай усе, хто пасціўся, атрымаюць сёння ўзнагароду. Калі хто працаваў ад першай гадзіны, хай прыме належную яму заплату. Калі хто прыйшоў о трэцяй гадзіне, хай святкуе з падзякай. А калі хто далучыўся толькі пасля шостай гадзіны, хай не сумняецца, бо не будзе пазбаўлены нічога. Калі хто спозніцца да дзевятай гадзіны, хай падыходзіць, нічога не баіцца, ні ў чым не сумняецца. І калі хто прыйдзе аб 11-й гадзіне, хай не баіцца, што спазніўся. Уладар любіць рабіць прыемнасці ўсім, і ён прымае апошняга, як і першага, задавальняе патрэбы таго, хто прыйшоў аб 11-й гадзіне, як і таго, хто працаваў ад гадзіны першай. Апошняга мілуе, першаму дагаджае, гэтаму дае і таго абдорвае. І ён прымае працу і падтрымлівае намеры, шануе высілкі і добрае жаданне хваліць. Дзеля гэтага прыйдзіце усе да радасці гаспадара нашага, першыя і апошнія, усе атрымаеце заплату. Багатыя і бедныя, цешцеся разам, працавітыя і лянівыя, ушануйце гэты дзень. Тыя, што посцілі, і тыя, што не посцілі, радуйцеся сёння. Стол багаты, усім хопіць з дастаткам. Цялё кормнае вялікае, ніхто не адыдзе галодны. Усе напоўніцеся ў асалоду на застоллі веры, усе атрымаеце багацце ласкі. Ніхто хай не наракае на сваю беднасць, ніхто хай не плача аб сваіх правінах, бо прабачэнне зазяла з магілы. Ніхто хай не баіцца смерці, бо смерць Збавіцеля вызваліла нас. Пакаштаваўшы смерці, ён знішчыў смерць. Зайшоўшы ў пекла, ён паланіў яго. Ісая, што прадбачыў гэта, усклікае: «Пекла, — кажа, — сумелася, сустрэўшы цябе ўнізе. Сумелася, бо было адмененае, сумелася, бо было абсмеянае, сумелася, бо было знішчанае, сумелася, бо было звержанае, сумелася, бо было звязанае, схапіла мёртвае цела і сутыкнулася з Богам, прыняла зямлю і сустрэлася з небам, прыняла бачнае і ўбачыла тое, што не бачыла. Смерць, дзе тваё джала? Пекла, дзе твая перамога? Уваскрос Хрыстос, і ты было спустошанае, уваскрос Хрыстос, і дэманы ўпалі, уваскрос Хрыстос, і анёлы радуюцца, уваскрос Хрыстос, і жыццё запанавала, уваскрос Хрыстос, і ніводнага мёртвага не засталося ў магіле. Хрыстос уваскрос з мёртвых, пачатак тых, што заснулі. Яму слава і ўлада на векі вякоў. Амінь». Ласка, што з вуснах тваіх быццам полымя зазяла, сусветна свяціла скарбы бескарыслівасці свету здабыла, вышыню пакоры паказала, навучаючы нас словамі тваімі, Ойча Яне Залатавусны, молі слова Хрыста Бога збавіць душы нашыя. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, папу Рымскага, дастойнага архіпастыра нашага кардынала Леанарда, вялебнага Айца нашага архімандрыта Сяргея, І ўсіх у Хрысце братоў нашых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад, належныя ўлады, увесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў, манахаў, усіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы, за ўсіх раней адышоўшых айцоў, братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Дапоўнім ранішнюю малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і целаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэнне і адпушчэнне грахоў і правінаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых і супакою для свету, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаславёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты міласэрны, шчодры, чалавекалюбны Бог, Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мір усім. І духу Твайму. Галовы нашы Госпаду схілім. Табе, Госпадзе. Вось мы схілілі наша сэрца і цела перад Табою, і молімся Табе. Працягні нябачную руку Тваю з жылля Твайго святога і благаславі нас усіх. І калі мы што зграшылі свядома ці несвядома, Ты, як добры чалавекалюбны Бог, прабач нам, даруючы нам Твае зямныя і нябесныя даброты. Бо Ты Бог наш, які мілуе і збаўляе нас, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць. Ойча, благаславі. Благаславёны сапраўды Хрыстос, Бог наш, на ўсе часы, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Умацуй, Божа, служу святую хрысціянскую веру і ўсіх прававерных хрысціянаў на век вякоў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў. І тым, што ў магілах, жыццём дараваў. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў і тым, што ў магілах жыццё дараваў. Малітвамі ўсячыстай сваёй Маці, усіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас. Бо Ён добры і чалавекалюбец. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. І нам дараваў жыццё вечнае. Пакланяемся Ягонаму трохдзённаму ўваскрасенню. Благаслаўлёнае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Хрыстос уваскрос! Хай уваскрэсне Бог, і разбягуцца ворагі Яго, і хай уцякуць ад Яго ўсе ненавіснікі Яго. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хай знікнуць так, як знікае дым, і як тае воск ад агню. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Так хай згінуць грэшнікі ад аблічча Божага, а праведнікі хай узрадуюцца. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Вось дзень, што Гасподзь стварыў, дзень радасці і вясёласці для ўсіх нас. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю і на векі вякоў. Амін. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. О супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. О супакоі, узвышэнні і збаўленні душ нашых Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. О супакоі на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў, з'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую Царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага сусветнага біскупа Францішка Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра нашага кардынала Леанарда, вялебнага Айца нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад, належныя ўлады, увесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, і за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі, у паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных, збаўленне, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам вываіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаславённую, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Спявайце Госпаду, уся зямля, слаўце ў песнях імя Яго, аддайце хвалу велічы Яго. З малітвамі Багародзіцы, Збавіцеля, збаў нас. Скажыце Госпаду, якія цудоўныя творы Твае, дзеля велічы магутнасці Тваёй дрыжаць перад Табою ворагі Твае. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцеля, збаў нас. Уся зямля хай пакланяецца Табе і пяе Табе, хай славіць у песнях імя Тваё Усявышні. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцеля, збаў нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Малітвамі Багародзіцы, Збавіцеля, збаў нас. І яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. О Успомянувши наисвятую, всячистую, неблагословенную, славную владарку нашу Богородицу и завсюды Деву Марию всех святых, сами себе один одного и все житё наше Христу Богу отдаймо. Бо Твоя есть держава, и Твое владарство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святого Духа, теперь завсюду и на веки веков. Аминь. Боже, будь ласкавый до нас и благослови нас. Просветли нас зиянием Твору Твоего, измилуйся над нами. Сыне Божий, что воскрес мертвых, за нас веки даем Тебе, аллилуйя. Как мы могли познать на земле шлях Твой, сирот людей у всех избавление Твое. Сыне Божий, что воскрес мертвых, за нас веки даем Тебе, аллилуйя. Хай славят Тебе, Боже, все народы, хай славят Тебе все люди. Сыне Божий, что воскрес мертвых, за нас веки даем Тебе, аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюду и на веки веков. Аминь. Одинородный Сыне, слава Богу, Ты несмиренный, деля нашего избавления захотел принять тело, о Святую Богородице и завсюду Девы Марии, и не зазнавши измены стався человеком, Ты был крышованный в Христе Боже смертью снизившим смерть, будучи одним со Святой Троицы, равным славою Отцу и Святому Духу збав нас. Еще усупокои Господу помолимся. Господи, смилуйся. Заступися, жалься, славы, стережи нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, смилуйся. Вспомянувши наисвятую, всячистую, неблагословенную, славную владарку нашу Богородицу и завсюду Деву Марию всех святых, сами себе один одного и все житё наше Христу Богу отдаймо. Тебе, Господи. О, Ты добрый, человеколюбный Бог, и Тебе славу отдаем Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюду и на веки веков. Аминь. Хай воскресне Бог, и разбегутся вороги Его. Христос воскрес мертвых, смертью смерть завоевал, и тем, что в могилах житё даровал. Хай зникнуть так, як зникає дим, і як тає воск од огню. Христос воскрес мертвых, смертью смерть завоевал, и тем, что в могилах житё даровал. Так и сгинут грешники до плеча Божьего, а праведники хай узрадуются. Христос воскрес мертвых, смертью смерть завоевал, и тем, что в могилах житё даровал. Вот здесь, что Господь створил, день радости и веселости для всех. Славіце Бога Госпада, усе нашчадкі Ізраіля. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе, Алілуя. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерці смерць здолаў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Устаўшы да світання, жанчыны, што былі з Марыяй, убачылі камень, адвалены ад магілы, і пачулі ад анёла: «Нашто шукаеце сярод мёртвых быццам чалавека, таго, хто жыве ў вечным святле? Гляньце, вось пахавальныя пакрывы, дык ідзіце і свету абвяшчайце, што Гасподзь уваскрос і знішчыў смерць, бо Ён Сын Бога, які збаўляе род людскі». Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хоць ты не смяротны, лезеш у магілу, ты знішчыў пекла ўладу і ўваскрос пераможна, Хрысце Божа. Жанчынам міраносіцам кажучы: «Радуйцеся», і тваім апосталам супакой даруючы, ты, што даеш памерлым уваскрасенне. Бо Ты, святы Божа наш, Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Усе вы, што Хрыстом пахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Усе вы, што Хрыстом пахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Усе вы, што Хрыстом пахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. У Хрыста апрануліся. Алілуя. Усе вы, што Хрыстом пахрысціліся, у Хрыста апрануліся. Алілуя. Будзьма ўважлівыя, мір усім. І духу твайму. Мудрасць. Вось дзень, што Гасподзь стварыў, дзень радасці і весялосці для ўсіх нас. Вось дзень, што Гасподзь стварыў, дзень радасці і весялосці для ўсіх нас. Аддайце падзяку Госпаду, бо Ён добры, бо вечная міласэрнасць Яго. Вось дзень, што Гасподзь стварыў, дзень радасці і весялосці. Чытанне Дзеяў святых Апосталаў. Слухайма ўважліва. Першую кнігу напісаў я Тэафілю аб усім, што Ісус рабіў і чаму навучаў ад пачатку аж да дня, у якім узнёсся, даўшы праз Духа Святога настаўленне апосталам, якіх выбраў і якім даў мноства доказаў, што Ён жывы, з'яўляючыся ім на працягу 40 дзён пасля сваіх мукаў і гаворачы аб Валадарстве Божым. І вось, будучы з імі, загадаў ім не адыходзіць ад Ерусаліму, але чакаць абяцання Айца, аб якім вы чулі ад мяне. Бо Ян хрысціў вадою, а вы праз некалькі дзён будзеце ахрышчаны Духам Святым. Яны, зышоўшыся разам, пыталіся ў яго: «Госпадзе, ці не ў гэтым часе адбудуеш валадарства Ізраіля?» А ён адказаў ім: «Не вам ведаць час і пару, якія Айцец устанавіў сваёй уладаю, але калі зыдзе на вас Дух Святы, атрымаеце ягоную сілу і будзеце мне сведкамі ў Ерусаліме і ва ўсёй Юдэі і Самарыі, і аж да краёў зямлі». Мір табе, чытальнік. І духу твайму. Алілуя, алілуя, алілуя. Ты, Госпадзе, уваскросшы, злітуешся над Сіёнам, бо ўжо час паказаць пагарду Тваю яму, бо ўжо прыйшоў час. Алілуя, алілуя, алілуя. Гасподзь з неба глядзіць, бачыць усіх сыноў людскіх. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле, мір усім. І духу твайму. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. На пачатку было Слова, Слова было ў Бога, і Богам было Слова. Оно было на пачатку ў Бога, усё праз Яго стала, і без Яго ніц не стала, што стала. І жыццё было ў Ім, і жыццё было святлом людзей, і святло ў цемраве свеціць, і цемрава не абгарнула яго. Быў адзін чалавек, што ад Бога быў пасланы, яго імя Іван. Ён прыйшоў на сведства, каб засведчыць пра святло, каб паверылі ўсе праз яго. На пачатку было Слова, і Слова было ў Бога, і Богам было Слова. І яно было спрадвеку ў Бога, і ўсё праз Яго сталася, і без Яго нічога не сталася з таго, што сталася. У Ім было жыццё, і жыццё было святлом для людзей, і святло ў цемры свеціць, і цемра яго не агарнула. Быў чалавек, пасланы ад Бога, імя якога было Ян, і ён прыйшоў для сведчання аб святле, каб усе ўверавалі праз яго. І ён не быў святлом, але быў пасланы, каб сведчыць аб святле. Было святло праўдзівае, якое прасвятляе кожнага чалавека, што прыходзіць на свет. На свеце было, і свет праз яго стаўся, і свет яго не пазнаў. Да сваіх прыйшло, і свае не прынялі яго. Тым жа, што яго прынялі, дало моц стацца дзецьмі Божымі, тым, што ўверавалі ў ягонае імя, што не ад крыві, ані ад пажадання цела, ані ад мужа, але ад Бога нарадзіліся. І Слова сталася целам і пасялілася сярод нас, і мы бачылі славу Ягоную, славу адзінароднага ад Айца, поўнага ласкі і справядлівасці. Ян сведчыць аб Ім і кліча, кажучы: «Той, аб якім я казаў, што ідзе пасля мяне, вышэйшы за мяне, бо быў раней за мяне». Ад Ягонай паўнаты мы ўсе атрымалі ласку за ласку, бо закон быў дадзены праз Майсея, а ласка і праўда прыйшлі праз Ісуса Хрыста. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа, дарагія браты і сёстры, прысядзьце, калі ласка. Ведаеце, вось сёння, калі, зараз, от апошнія дні, калі я чытаў, напрыклад, і праглядаў розныя сродкі масавай інфармацыі, розныя сацыяльныя сеткі, і дзе пісалі пра Вялікдзень, заўсёды сустракаеш, ну, часта сустракаеш такія аптымістычныя допісы, што вось цемра пераможаная, святло перамагло, Хрыстос уваскрос, і, значыць, у нас усё будзе добра. Вось. Кожны гэтае «у нас» і гэтае «добра» разумее па-свойму. І мне здаецца часта, што гэтае «добра» разумеецца як нешта такое, такі хэппі-энд нашага вось зямнога жыцця. Што тут у нас ёсць пэўныя праблемы. Напрыклад, год таму у нас быў каранавірус, і нас было тут 12 чалавек на службе. Вось, сёння нас трошкі болей, хоць мы і не ўсе яшчэ, і таксама апасаемся, таксама засцерагаемся. Вось, але, ідзе да хэппі-энду, можа быць, так сказаць. І, бачыце, заўсёды мы, як людзі, мы марым пра тое, каб пачуць нейкую добрую навіну, добрую нейкую вестку, каб нешта нас падбадзёрыла, каб нешта нас падтрымала, каб нешта нам дала надзею. А з другога боку, я апошнім часам, ведаеце, баюся, можа, это такое нейкае маё такое чалавечае, можа, нават не вельмі добрае, што баюся ўпасці ў нейкі такі танны аптымізм, калі, напрыклад, думаеш, зараз табе дрэнна, а ўсё роўна будзе добра, ўсё роўна ўсё там наладзіцца, ўсё стане добра, як належыць. І бачыце, браты і сёстры, часта вось гэтае наше перажыванне Вялікага тыдня, мукаў Ісуса Хрыста, яно таксама зводзіцца да нейкага такога таннага аптымізму, што нам здаецца, што будзе ўсё добра. Але Слова Божае, яно не гаворыць нам, што гэта неправда, а з другого боку не гаворыць, што гэта праўда, яно проста нам вось да гэтага аптымізму падае належныя, вось як бы фундамент, належную падставу, яно нам тлумачыць, што значыць гэтае добра, калі яно будзе. І бачыце, нездарма мы ў гэты дзень чытаем такія два важныя чытанні. Першае, якое, мы кожны год на гэта звяртаем увагу, яно, евангельскае чытанне, дакладней другое, калі ўжо па парадку, гэта евангельскае чытанне, якое не гаворыць нам пра васкрасенне Ісуса Хрыста, якое не гаворыць нам пра нешта з тых падзеяў, якія мы сапраўды перажываем у гэтыя дні, якія мы перажываем сёння. Што Хрыстос уваскрос, вось тое чытанне, напрыклад, якое мы чыталі сёння раніцай, калі служылі літургію Базыля Вялікага, яно больш адпавядае таму, што нам бы хацелася пачуць. Пра то, як жанчыны прыйшлі да магілы, як яны знайшлі пустую магілу, і вось гэта, так. А чытанне вот на гэтай велікоднай літургіі, яно, нейкае зусім іншае, часамі, здаецца, недарэчнае. Пра Бога, які ёсць Словам, Слова было ў Бога. А з другога боку, калі мы задумаемся, то гэта, яно, гэта тое, што мы павінны зараз пачуць. Тое, каб нам сапраўды не сталася нейкай нашая вера, нейкай такой нашай псіхалагічнай маніпуляцыяй намі, каб намі хтосьці маніпуляваў, ці мы самі сабой маніпулявалі, што нас абнадзейваюць, што ўсё будзе добра. Не, сённяшняе Евангелие нас вяртае да вытокаў, яно вяртае нас у глыбіню нашай веры, яно паказвае нам, што мы верым не проста ў нейкія такія аптымістычныя прагнозы на будучыню. Мы верым у Бога, мы верым у Бога, які не проста нейкі там створца, як кажуць некаторыя там філасофскія школы ці рэлігіі, які жыве дзесьці на аблоках і стварыў гэты свет, і там на яго спаглядае, там, можа, часамі там нейкую маланку кіне, можа, наадварот, часамі там нешта там добрага сыпане там гэтым людзям манны нябеснай. Вось, і людзі там жывуць і, адпаведна, пакутуюць ці радуюцца. Не, гэта Бог, які праз сваё слово, а слово гэта быў такі філасофскі прынцып у старажытнай філасофіі, які уладкоўвае увесь свет. Гэта не проста нашае слово, не проста слово ў нашым разуменні. Гэта такі нейкі сэнс, які надаецца гэтаму свету. І гэтым сэнсам ёсць сам Бог, які прыходзіць у гэты свет, упарадкавуе яго, робіць парадак у гэтым свеце, карацей, вось. І гэты свет пачынае існаваць ужо, па-першае, у парадку, тое, што вельмі добра вызначаецца двумя такімі вядомымі нам грэцкімі словамі. У гэтым свеце да прыходу Бога панаваў хаос. А пасля таго, як Бог прыйшоў, гэты свет стаў космасам. Вось, уявіце сабе космас, зоркі, планеты, там усялякія розныя іншыя касмічныя целы, і ўсё гэта ў нейкім такім незвычайным суладдзі рухаецца. Яно там, значыць, планеты не падаюць на зоркі, зоркі, значыць, не сутыкаюцца адна з адной, там, можа быць, часамі, але таксама паводле нейкіх пэўных законаў і пэўнай логікі. І вось такім стаў свет. Але свет не толькі ў тым сэнсе зорак і планет, свет у сэнсе нашага чалавечага існавання. Дзякуючы Богу, ён становіцца лагічным, зразумелым. Зразумелым, можа быць, не заўсёды нам, не заўсёды становіцца зразумелым, але становіцца сэнсоўным. У ім ёсць сэнс. Мы да чагосьці рухаемся, мы існуем паводле нейкіх законаў. Гэтыя законы сапраўды не заўсёды для нас зразумелыя. Але мы верым у тое, пра што сённяшняе Евангелие кажа, што Бог прыйшоў у гэты свет, што Бог ласкавы, што Бог гэтым светам кіруе. Сённяшняе Евангелие таксама гаворыць пра тое, што паміж Богам і светам ёсць канфлікт, што свет не прыняў гэтага Сына Божага, гэтае слово, якое прыйшло ў свет. Дзе тут логіка, дзе тут, як гэта ўсё суаднесці да таго, што я сказаў раней? Свет, які разумее сённяшняе Евангелие, гэта не проста свет, гэты космас, гэта той свет, які стаўся, можа быць, нечым сярэднім паміж космасам і хаосам, дзякуючы чалавечаму граху. Чалавек зграшыў, і таму вось гэтыя законы парушаюцца. Таму свет стаў нечым супраціўным Богу. Свет стаўся нечым, што бунтуецца супраць Бога. І супраць гэтага слова, якое прыходзіць у свет, свет таксама бунтуецца. Свету не трэба гэта, свет хоча жыць па сваіх законах. Свет хоча не жыць па законах Божых, якія былі спрадвеку дадзеныя нам, але хоча існаваць па сваіх законах. І вось гэты канфлікт мы назіраем не толькі, не ведаю, не толькі праз Евангелие, мы бачым яго ў нашым асабістым, можа быць, часта жыцці, што мы і самі бунтуемся супраць Бога, і нейкая частка нашага наваколля бунтуецца супраць Бога. Дрэнныя людзі, нейкія дрэнныя абставіны, можа быць, таксама і частка нашых блізкіх людзей не заўсёды вядзе сябе так, як належыць, не заўсёды добрыя, не заўсёды мілыя, не заўсёды зычлівыя нам. Так, мы спрачаемся, мы сварымся, паміж намі ўзнікаюць нейкія канфлікты. Гэта і ёсць вось гэтае парушэнне Божай логікі, парушэнне Божага існавання, парушэнне гэтага логасу, гэтага слова, якое існуе ў свеце. І бачыце, дарагія браты і сёстры, сённяшняе свята, свята Уваскрасення Хрыстовага, яно пра што нам гаворыць? Гаворыць пра тое, што Бог у свой час паставіць усё на месца. Што Бог прыходзіць у гэты свет не проста дзеля таго, каб сказаць, што вось, сёння табе дрэнна, заўтра будзе добра. Не, магчыма, табе будзе добра не заўтра і не паслязаўтра. Добра табе будзе у канцы. Добра, а канец, калі настане, гэта толькі Бог ведае. Першае чытанне, якое мы сёння чыталі, гэта цудоўная кніга Дзеяў святых апосталаў. Я думаю, што гэта тая кніга, якую трэба нам прачытаць зараз, у гэтых абставінах нам трэба чытаць яе не толькі ў царкве, але, можа быць, кожнаму і асабіста прачытаць. Гісторыя царквы. А калі у каго ёсць якая-небудзь яшчэ таўсцейшая гісторыя царквы, да, там нашых дзён, бо гэта гісторыя старажытнай толькі царквы, не першых дзесяцігоддзяў яе існавання, чытаем і гэтую гісторыю. Мы ўбачым, што ў гісторыі царквы Не заўсёды тыя людзі, якія былі добрымі, ім было добра. Мы будзем чытаць пра апосталаў, якія цярпелі розныя мукі, кагосьці забілі, кагосьці гналі, там, апостала Паўла пабілі камнямі, ён шмат пакутаваў, шмат розных непрыемнасцяў і пакутаў ён перанёс. Там цэлая глава ёсць пра тое, як ён плыў на караблі, карабль патануў, ён цярпеў караблекрушэнне, і ледзьве там выратаваліся ўсе тыя людзі, якія былі з ім. Гэта як бы такія не заўсёды радасныя, не заўсёды аптымістычныя гісторыі. І гэта гаворыць нам пра тое, што царква, яна не заўсёды, веруючы чалавек, хрысціянін, ён не заўсёды будзе жыць у нейкіх камфортных умовах. Не заўсёды наша вера прывядзе нас да таго, што ў нас усё будзе добра. Я для сябе думаў неяк гэта ўсё асэнсаваць, і, канешне, у кантэксце гэтага тыдня заўсёды ўзгадваецца Хрыстос з ягоным крыжом. Вось Хрыстос нёс крыж, Хрыстос гэтае цярпенне нёс. Хрыстос гэтыя свае пакуты ён прыняў на сябе. Што значыць крыж? Па-першае, крыж — гэта не проста нейкія там злыбеды, якія нас сустракаюць, не проста нейкае там цярпенне, не проста нейкая пакута. Крыж — гэта штосьці, што прымаем на сябе добравольна. Тое, што мы бярэм на сябе дзеля іншых, дзеля збаўлення, можа быць, свайго і іншых, а можа быць, і проста дзеля іншых людзей. Нейкі цяжар, нейкая мука, нейкае цярпенне, якое мы возьмем на сябе. Не проста, што нам там з неба штосьці спала, і мы гэта вот, ну, там, сціснуўшы зубы, пераносім. Не, у крыжы заўсёды ёсць нейкая частка нашай добравольнасці прыняцця гэтага. Гэта не ёсць тое, што мы бунтуемся, што мы супраціўляемся таму, што з намі адбываецца, не хочам гэта прыняць, і гэта будзе нашым крыжом. Не, гэта будзе проста нашым нейкім цярпеннем, пакутай. Крыж — гэта заўсёды нейкае наше такое супрацоўніцтва з Богом. Так як Хрыстос, ён мог супрацьстаяць гэтаму крыжу, ён мог сказаць, там, прыслаць там нейкіх анёлаў, яны бы ўсіх там пабілі, і ён бы выратаваўся. Не, але ён прыняў гэтае цярпенне. І яшчэ пра што я думаў, калі разважаў пра крыж Хрыстовы, які як бы для нас у гэтым кантэксце, у кантэксце разважанняў пра уладкаванне гэтага свету, нашае месца ў гэтым свеце і канец нашага жыцця ў гэтым свеце, ці, як бы сказаць, канец нашага крыжа, лепей так сказаць, у гэтым свеце. Я падумаў, што вось Хрыстос нёс крыж, да? Мы з вамі крыж не носім. Я, напрыклад, нашу, ну, вось гэты святарскі крыж, але так не на штодня. Я яго нашу, калі вот на службу, урачыста, афіцыйна. А так на штодня я нашу невялічкі такі крыжык, які мне падарыў аднойчы мой сябра. І ён такі з вяровачкі сплецены, на вяровачцы вісіць, і я яго нашу на шыі, ну, практычна заўсёды. Вось. І бачыце, часамі гэты крыж, ён, ну вот, я яго не здымаю амаль што, там заўсёды нашу на сабе. Але часамі ён муляе мне нешта там, часамі ён дзесьці заблытаецца, ён мне перашкаджае. І я думаю, што ў параўнанні з крыжам Хрыстовым нашыя крыжы — гэта вось такія крыжы, і той крыж, і крыжык мой такі. Нашыя крыжы, яны нам трошкі муляюць часамі, яны нам трошкі перашкаджаюць, яны нам там нешта там зацягваюць, яны нам нешта там, можа быць, там заблыталіся дзесьці часамі. І мы церпім гэтыя крыжы, мы гэтыя крыжы неяк так пераносім, мы вось гэтыя крыжы, ну, гэта не пакуты тое, што ў нас. Параўнанні з тым, што Хрыстос перанёс, гэта, ну, не пакуты, гэта крыжыкі такія нашыя. Вось усё гэта нашыя цярпенні, якія здаюцца нам нечым страшным і непараўнальным, проста жахлівым, яно можа быць сапраўды ў параўнанні з тым Божым цярпеннем, гэта як той мой крыжык у параўнанні з крыжом Хрыстовым. Вось. Але тым не менш мы нясем гэтыя крыжыкі, бо я не хачу здымаць з сябе гэты крыжык, я не хачу яго здымаць, каб ўсё ж такі ён не толькі, там, да, яго ніхто не бачыць, ніхто не ведае, што я яго нашу на сабе. Там, але я сам адчуваю, што я хрысціянін, што я вось гэта, як знак сваёй веры, буду на сабе насіць, нягледзячы на тыя дробныя ці вялікія цяжкасці, якія мне гэты крыжык будзе прычыняць. Вось, буду несці гэты крыж. І я думаю, што гэта і ёсць наша хрысціянскае пакліканне: несці той крыж, той крыжык, крыжышча, крыжанішча які-небудзь там, ці крыжулечку такую некую там несці. Усё тое, што нам Господ дасць, несці гэта, несці добравольна, памятаючы пра ягоную муку, якую ён для нас прыняў на сябе, несці для ўласнага збаўлення, несці для збаўлення іншых людзей, несці для таго, каб гэты свет нейкім чынам усё ж такі вярнуўся да той гармоніі, калі логас, калі гэтае Слово Божае яго ўпарадкуе і робіць яго лагічным, робіць яго нармальным, робіць яго адпаведным. Няхай гэтыя святы, яны так наблізяць нас трошкі да таго, каб нам гэтыя крыжы нашыя несці, да таго, каб нам сапраўды супрацоўнічаць з Богам у справе збаўлення гэтага свету, уладкавання гэтага свету. І на тым месцы, у тым нашым невялічкім, дробненькім, у той нашай пясчыначцы, якую Бог нам даверыў, быць вернымі Богу. Амінь. Скажам усе разам ад усёй душы, ад усёй думкі нашай, скажам. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, усемагутны Божа айцоў нашых, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра нашага кардынала Леанарда, велебнага Айца нашага архімандрыта Сяргея, усіх у Хрысце братоў нашых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад, належныя ўлады, увесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў, манахаў, усіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы, за ўсіх раней адышоўшых айцоў, братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховай Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мы, што тайны спосаб. Мы, што тайны спосаб. Айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра нашага кардынала Леанарда, вялебнага айца нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, увесь беларускі народ, заснавальнікаў, дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 Алілуя. Напоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву, усіх, што з верай, пашанай і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, і Твой усесвяты добры жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мір усім. І духу Твайму. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць Айца і Сына і Святога Духа, Тройцу адзінасутную нераздзельную. З веры ў мудрасці будзьма ўважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. І Ён дзеля нас, людзей, дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы, і стаўся чалавекам. Быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба і сядзіць па правай руцэ Айца. І зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава, разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую царкву. Вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця. і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі да Госпада. Дзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай Тройцы і нераздзельнай. Пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Госпад, Госпад сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хвалы, хвалы, хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасанна на вышынях. Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца, для адпушчэння грахоў. Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Прыносім Табе Тваё ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся Табе, Божа наш, і молімся Табе, Божа наш, і молімся Табе, Божа, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Анёл усклікнуў: поўная ласкі, чыстая Дзева, радуйся. І зноў кажа: радуйся, бо твой Сын уваскрос на трэці дзень з магілы, і мёртвых узняў з сабою, людзі, весяліцеся. Свяціся, свяціся, новы Ерусаліме, бо слава Гасподняя засяла над табой. Радуйся сёння і весяліся, Сіёне. Ты ж чыстая красойся, Багародзіца, бо той, каго ты нарадзіла, святога айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра нашага кардынала Леанарда, вяльможнага айца нашага архімандрыта Сяргея, захавай для святых Тваіх Цэркву, супакой, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае, велічнае імя Айца і Сына і Святога Духа цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя, асвячаныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны і духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і целаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэнне і адпушчэнне грахоў і правінаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых і супакою для свету, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладару, з поўным даверам без асуджэння смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё. Будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння. І адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І духу Твайму. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Дык вось уладару прынясі тут дары ўсім пароўну, раздай кожнаму паводле патрэбы, будзь спадарожнікам зямлі, паветра, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, за якім благаславёны Ты, і Твой усесвяты добры жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Божа, благаславі мяне грэшнага, змілуй мяне, Божа, благаславі мяне грэшнага, змілуй мяне, Божа, благаславі мяне грэшнага, змілуй мяне. Будзьма ўважлівыя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Гасподзь, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амінь. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і бажэсная Кроў. Малюся Табе, жалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіла словам і ўчынкам, свядома і несвядома, і дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваім тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім уладарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд ці асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю, любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос. усім Яго вучаніком радасную ангельскую весць: Хрыстос уваскрос! Царква, спявайце дома, жыццё нам ёсць на небясах. Усе весяліцеся, людзі, скрозь, Хрыстос уваскрос! Вялік святы нам дзень настаў, са славай з гробу зазіяў. Хрыстос уваскрос, нам вечны свет, Хрыстос уваскрос! Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Благаславёны Бог наш на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Прасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты асвячэнне наша, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, асвячаеш тых, што складаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці царкву Тваю, асвяці тых, што робяць красу дому Твайго. Ты іх у славу Тваю боскаю сілаю, і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць з гары ад Цябе, Айца святла. І мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаем Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас ласка Яго і чалавекалюбствам на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых. Смерцю смерць заваяваў. І тым, што магіла, жыццё дараваў. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Малітвамі ўсячыстай сваёй Маці, між святымі айца нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, і ўсіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. І нам дараваў жыццё вечнае. Пакланяемся Ягонаму трохдзённаму ўваскрасенню. Магутны Божа, Уладар сусветаў, вялікі сонцаў і Сын славы, над Беларуссяй ціхай і ветлай, расы праменні свае хвалы, дай спору працы, штодзённай шэрай, на вусну хлеба, на родны край, пагоду, сілу і веліч веры у нашу праўду у прышласць дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым пашлі ў балот, зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Госпадзе Ісусе Хрысце, Божа наш, хай Тваё святое Цела будзе мне на жыццё вечнае, і Твая пачэсная Кроў на адпушчэнне грахоў. Хай гэтая вось падзяка будзе мне на радасць, здароўе і пацеху, а ў дзень страшнага Твайго другога прыйсця зрабі мяне, грэшнага, годным стаць праваруч славы Тваёй, малітвамі ўсячыстае Твае Маці і ўсіх святых. Амінь. Госпадзе Ісусе Хрысце, Божа наш, дай нам горача маліцца за нашу краіну там, дзе мы ёсць, на вуліцы, у цэрквах, на працы і ў дамах. Барані нас, Божа, ад хлусні і крыўды. Дай нам духа еднасці, моцы і любові. Мы, слугі Твае, сёння аддаем Табе славу, падзяку і пакланенне. І просім Цябе глянуць ласкава на ўсіх верных сыноў і дачок беларускага народу, якія нявінна церпяць пераслед, здзекі, знявагі, зняволенне і выгнанне за тое, што любяць свой народ і жадаюць яму лепшай долі і пашаны ягонай годнасці. Дай, каб іхнія цярпенні і ахвяры не былі дарэмнымі, але як тое зерне, што ўпала ў зямлю, прынеслі багаты плён справядлівага міру, свабоды і шчаслівай будучыні для беларускага народу і ўсяго свету. Ойча наш нябесны, беражы нашу краіну ад зла, беззаконня, войнаў і хвароб. Верым у Тваё валадарства і просім аб спаўненні Тваёй святой волі на нашай любай Беларусі. Бо Ты, Божа наш, той, хто мілуе і збаўляе, і мы Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Амінь. Дарагія браты і сёстры, перш чым мы пяройдзем да апошняга пункту нашай праграмы, кароткія парафіяльныя абвесткі. Што датычыць набажэнстваў на гэтым тыдні, то з панядзелка па пятніцу о 18 гадзіне літургія святога Яна Залатавуснага. У нядзелю, як звычайна, о 10 гадзіне служба, і пасля службы ў нядзелю у нас будзе ружанец за парафію, таму што першая нядзеля месяца — гэта сёння. Сёння ўжо. Вось. Таму, дарагія браты, ну, сёння мы ж хаця ўжо памолімся сёння. Вось. Не будзем сёння ўжо ружанец маліцца, але памолімся ў наступную нядзелю, і шчыра запрашаю ўсіх да супольнай малітвы. Шчыра запрашаю ўсіх удзельнічаць у гэтых набажэнствах, таму што традыцыйна ў нас у парафіі мы ж шмат вернікаў удзельнічае ў літургіях, у набажэнствах у вялікі тыдзень, тыдзень пакутаў Хрыстовых, а ў такі ў радасны тыдзень мы ўжо так, як бы так, мы, як беларусы, радавацца не ўмеем, суперажываць мы любім і ўмеем, вось. А радавацца, ну, гэта ўжо неяк так, ну, радасць і радасць, ну, што ж ужо тут такое, вось. Таму, дарагія браты і сёстры, хто мае такую магчымасць, прыходзьце, асабліва ў першы, другі дзень свята, значыць, у другі і трэці, гэта ўжо дакладней будзе ў панядзелак, аўторак, ну, бо гэта так, як бы, літургічна ўсе дні роўныя, але традыцыйна так вось гэтыя першыя 3 дні, я памятаю, заўсёды у нас, нават калі ў царкву і не хадзілася ў дзяцінстве, але святкавалася, устрымліваліся ад працаў, там елі святочныя стравы і вось такім чынам святкавалі. Таму, дарагія браты і сёстры, запрашаю ўсіх. Што датычыць асвячэння велікодных страваў, то я папрашу таксама яшчэ стрым арганізаваць асвячэнне велікодных страваў. Адна наша парафіянка, якая ёсць у ад'ездзе, там, значит, далёка яшчэ зараз знаходзіцца, яна пыталася мяне, ці можна благаславіць онлайн там, значит, стравы. Вось. Я адказваю так, што я не ведаю, ці можна іх благаславіць, ці не. Але калі чалавек, ну, на самой справе не мае нейкай іншай магчымасці, так шчыра, паклаўшы руку на сэрца, не мае нейкай іншай магчымасці, не можа там, не ведаю, прыслаць аднаго чалавека з сям'і, там, каб ён прынамсі асвяціў стравы, ці там перадаць праз кагосьці стравы, ці яшчэ нейкім іншым чынам асвяціць стравы, то я думаю, што Господ гэта ўлічыць, а мы, прачытаўшы гэтую малітву, будзем мець тых нашых парафіянаў, якія не маюць фізічнай магчымасці асвячаць стравы тут у нас, ніякай там фізічнай магчымасці не маюць. Не тое, што там просто, ай, ну не захацелася, ну позна служба, ну я там спаць хачу, вось, ці яшчэ якіх-небудзь такіх апраўданняў. Вось, то мы будзем мець іх у думках, у сэрцы, і калі будзем асвячаць стравы, то будзем таксама маліцца і за іх там пачастункі, якімі яны будуць завяршаць гэты вялікі пост. Вось. То, калі ласка, хадземце. Возьмите корзинку кто-нибудь он еще. Возьмите корзинку туда поставить. Корзинку. Благословение мясных страваў. Глянь, Госпадзе Ісусе Хрысце, Божа наш, на гэтыя мясныя стравы і асвяці іх, як Ты некалі асвяціў баранка, якога прынёс Табе Твой верны Абрагам, і як ягнё, якое Табе ахвяраваў у цэлапаленні Абель. Хай яны будуць падобнымі да кормленага цяляці, якое Ты загадаў зарэзаць, калі сын Твой блудны вярнуўся да Цябе. І як ён удастоіўся насыціцца Тваімі дабротамі, так няхай гэтыя стравы, якія Ты асвяціў і блаславіў, будуць нам на карысць. Бо Ты сапраўдны спажытак і падаўца ўсяго добрага, і мы Табе славу аддаем разам з адвечным Тваім Айцом, усесвятым добрым і жыццядайным Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Благаславенне сыру і яек. Госпадзе, Уладару Божа наш, які стварыў усё і кіруеш усім, благаславі гэтае згусцелае малако, а з ім і яйкі, і нас захавай у Тваёй ласцы, каб мы, спадарожнічаючы і спажываючы іх, напоўніліся Тваімі дарамі, якія даеш не шкадуючы, і ўведалі Тваю дабрату, бо Твая ёсць дзяржава і сіла і слава Айца і Сына і Святога Духа цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Благаславенне хлеба і асабліва артаса, асаблівага велікоднага хлеба. Божа ўсемагутны Госпадзе ўсяўладны, Ты загадаў праз слугу Твайго Майсея перад выхадам Ізраіля з Егіпту і вызваленнем народу Твайго з горкай няволі фараонавай зарэзаць ягнё, як правобраз ягняці, што ўзяло на сябе грахі свету, любага Сына Твайго Госпада нашага Ісуса Хрыста. Сёння молімся Табе, глянь ласкава на гэты хлеб і благаславі і асвяці яго, бо мы, слугі Твае, прыносім яго Тваёй велічы у гэты светлы збавенны дзень Пасхі, ў гонар на славу і ўспамін слаўнага ўваскрасення Сына Твайго Госпада нашага Ісуса Хрыста, якім мы вызваліліся ад вечнай варожай няволі і неразрыўных пякельных путаў і атрымалі свабоду і пераход да жыцця. Зрабі ўсіх нас, якія прыносім, цалуем і спажываем гэты хлеб, удзельнікамі Твайго нябеснага шчасця. Адгані ад нас сілаю Тваёю усялякую хваробу і немач, і дай нам усім здароўе, бо Ты крыніца блаславенняў і падаўца аздараўленняў, і Табе, спрадвечнаму Айцу, славу даем, разам з адзінародным Тваім Сынам, усесвятым добрым і жыццядайным Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Благаслаўляюцца і асвячаюцца стравы гэтыя акрапленнем вады святой ласкаю Духа Святога, у імя Айца і Сына і Святога Духа. Амінь. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Амінь. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Амінь. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Амінь. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Амінь. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Амінь. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Амінь. У імя Айца і Сына. У вас таксама атрымаецца. Так што віншую ўсіх са святам. Хрыстос Васкрос! Развітваемся з нашымі гледачамі. Хрыстос уваскрос!